Честь Его заволай мы. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Chóry niebian Go witają, cześć i chwałę Mu oddają. Wielce cieszą się anieli. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Chrystus Pan wstąpił dnia tego do Królestwa Niebieskiego, równy w bóstwie Ojcu swemu. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Miejsce nam gotuje w niebie, chcąc nas wszystkich mieć u siebie, porównani z aniołami. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Niechaj ustępuje trwoga, mamy Zbawiciela, Boga, szatan, grzech i śmierć zwalczona. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Chrystus Pan w niebo wstępuje, niech się wierny lud raduje, na cześć Jego zawołajmy. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Chóry niebian Go witają, cześć i chwałę Mu oddają. Wielce cieszą się anieli. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Chrystus Pan wstąpił dnia tego do Królestwa Niebieskiego, równy w bóstwie Ojcu swemu. Аллилуйя. Imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi. I z duchem Twoim. Дарагія браты і сёстры, сёння збіраемся ў касцёле в урачыстасць у неба ушэсця нашага Пана Езуса Хрыста. Сын Божы ўзносіцца на неба, апосталы ўзіраюцца з пэўным сумам, якосьці мы так сёння таксама не бадзёра спявалі зрана. Вось толькі пані Аня, а мы якосьці можа сумуем, таму што у неба ўшэсце Езус Хрыстус знікае з вачэй чалавека, але гэтае у неба ўшэсце зазначанае таксама менавіта вялікай надзеяй і вялікім заданнем. Таму сёння будзем старацца перажываць гэтую ўрачыстасць, разважаючы менавіта гэтую вялікую падзею у жыцці людзей. Святая імша, у якой сёння ўдзельнічаем, будзе ахвяравана ў інтэнцыі святой памяці памерлага Эдуарда Янушкевіча, чацвёрты месяц па смерці. Будзем маліцца аб ласку вечнага жыцця для памерлага. На пачатку перапросім Пана Бога за ўсе нашыя грахі і недасканаласці нашага жыцця, каб мы маглі годна ўдзельнічаць у гэтай найсвяцейшай ахвяры. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych, i was, bracia i siostry, o modlitwy za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący, odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Amen. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię. Dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Boże Królu nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synie Narodzony, Jezu Chryste, Panie Boże Baranku, Synu Ojca, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, który gładzisz grzechy świata, przyjm błaganie nasze, który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami, albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy, Jezu Chryste, z. Módlmy się. Wszechmogący Boże, wniebowstąpienie Twojego Syna jest wywyższeniem ludzkiej natury. Spraw, abyśmy pełni świętej radości składali Tobie dziękczynienie i utwierdź naszą nadzieję, że my, członkowie mistycznego ciała Chrystusa, połączymy się z Nim w chwale, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Чытанне кнігі Дзеяў Апосталаў. Першую кнігу я напісаў, Тэафіле, пра ўсё, што рабіў Езус і чаму вучыў ад пачатку аж да дня, у які ўзнёсся, даўшы праз Духа Святога загады апосталам, якіх выбраў, ды перад якімі з'яўляўся жывым пасля сваёй мукі у шматлікіх даказах. На працягу 40 дзён аб'яўляўся ім і казаў пра Божае валадарства. І калі разам елі, наказаў ім не адыходзіцца з Ерузалема, але чакаць абяцанага Айцом, пра што вы чулі ад мяне. Я хрысціў вадою, а вы будзеце ахрышчаныя праз некалькі дзён Духам Святым. А сабраныя пыталіся ў яго: «Пане, ці не ў гэтым часе ты адбудуеш каралеўства Ізраэля?» Ён жа адказаў ім: «Не вам ведаць часы ці поры, якія Айцец прызначыў сваёй уладай, але прыміце моц Святога Духа, які на вас сыдзе, і будзеце маімі сведкамі ў Ерузалеме і ва ўсёй Юдэі, і ў Самарыі, і аж да краю зямлі». І сказаўшы гэта, ён узнёсся на вачах іхніх, і воблака забрала яго з іхніх вачэй. І калі яны пільна ўзіраліся ў неба, як ён узыходзіў, вось два мужы стаялі перад імі у белым адзенні і казалі: «Мужы галілейскія, чаго стаіце і ўглядаецеся ў неба? Гэты Езус, узяты ад вас на неба, прыйдзе таксама, як вы бачылі яго». Калі ён узыходзіў на неба. Гэта Слова Божае. Dzięki. Pan wśród radości wstępuje do nieba. Pan wśród radości wstępuje do nieba. Wszystkie narody, klaskajcie w dłonie, radosnym głosem wykrzykujcie Bogu, bo Pan najwyższy i straszliwy jest królem wielkim nad całą ziemią. Pan wśród radości wstępuje do nieba. Bóg wstępuje wśród radosnych okrzyków. Pan wstępuje przy dźwięku trąby. Śpiewajcie psalmy Bogu, śpiewajcie. Śpiewajcie królowi naszemu, śpiewajcie. Pan wśród radości wstępuje do nieba, gdyż Bóg jest królem całej ziemi. Hymn. Zaśpiewajcie, bo króluje nad narodami, Bóg zasiada na swym świętym tronie. Tam wśród radości wstępuje do nieba. Чытанне паслання святога апостала Паўла да Эфесцаў. Браты, Бог нашага Езуса Хрыста, Айцец славы, даў вам духа мудрасці адкрыцця і пазнання Яго, і прасвяціў вочы сэрца вашага, каб вы ведалі, у чым надзея паклікання Ягонага, і якое багацце слаўнае спадчыны Ягонай для святых, і якія нязмерная веліч моцы Ягонай у нас, веруючых, праз дзеянне магутнай сілы Ягонай, якую Ён вывеў у Хрысце, калі ўваскрос Яго з мёртвых і пасадзіў побач праваруч сябе на нябёсах, вышэй за усялякае княжэнне і ўладу, і сілу, і панаванне, і за ўсялякае імя, якое называюць не толькі ў гэтым веку, але і ў будучым. І ўсё пакараў над ногі Ягоныя, паставіў Яго панад усім галавою Касцёла, які ёсць цэлам Ягоным, паўнатою таго, хто напоўніў усё ва ўсім. Гэта Слова Божае. Będą dzięki. Alleluja, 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 alleluja. Idźcie i nauczajcie wszystkie narody. Ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami. I z duchem Twoim. Заканчэнне святога Евангелля паводле Мацвея. Chwała Tobie, Panie. У той час 11 вучняў пайшлі ў Галілею на гару, куды загадаў ім Езус. І калі яго ўбачылі, пакланіліся яму, але некаторыя засумняваліся. Тады Езус наблізіўся да іх і сказаў: «Дадзена мне ўсялякая ўлада на небе і на зямлі. Дык ідзіце і навучайце ўсе народы, і хрысціце іх у імя Айца і Сына і Духа Святога. Вучыце іх захоўваць усё, што я загадаў вам. І вось я з вамі ва ўсе дні аж да сканчэння веку». Гэта слова Пана. Chwała Tobie, Chryste. Ну, бачыце, мае дарагія, я на пачатку сказаў, што сумнавата, а псальм «Пан усрод радосці встэмпуе до неба», да? Ну, не ведаю, насколькі гэта было радасна, таму што для вучняў маю на ўвазе, таму што быў якісьці смутак, напэўна, калі Езуса ўкрыжавалі, вялікая радасць, што ён з намі, і цяпер ён адыходзіць. А што і як будзе далей, ніхто яшчэ ім наразе не расказаў. Вось, таму, напэўна, якоесьці перажыванне у гэтым было. Мае дарагія, Унебаўшэсце Езуса Хрыста, і вучні ўглядаюцца, праўда, у гэты воблак, які забраў, хмара, якая там забрала Езуса Хрыста, і глядзяць у кірунку неба. І, напэўна, гэта той кірунак, у які варта было б сёння паглядзець, таму што, но, менавіта туды, куды накіроўваецца Езус, туды пакліканы і кожны з нас. Мы сёння у малітве калекце пачулі, што ўнебаўшэсце Езуса Хрыста — это узнясенне да небеснай хвалы людской натуры. Насамрэч, ну, як натура людская, Езус, будучы і Богам, і чалавекам, уваходзіць у неба з людской натурай. Як бы вельмі сімвалічны момант, першы з людзей, які ідзе ў неба. І гэта той кірунак, які зададзены таксама ў нашым жыцці. Увогуле гэта галоўная мэта нашага пілігрымавання, нашага жыцця. Дзіўна так, праўда, але калі у хрысціян часам пытаюцца пра сэнс жыцця, пра мэту жыцця, вельмі рэдка можна пачуць адказ, што, праўда, неба. Чамусьці нашае меркаванне, вось нашыя думкі, яны вось тут, пры зямлі. Адказы розныя бываюць, праўда, а дзеці, а каб заставіць пасля сябе след, праўда, а тое, а гэта. Вельмі рэдка можна пачуць, што неба. Якосьці мы не можам вырвацца гэтымі думкамі кудысьці вышэй. Ці гэта так, ці не, мае дарагія, вельмі проста. Задайце сабе цяпер пытанне, якія ў мяне планы на найбліжэйшае будущее. Ну, бліжэйшае, далейшае. Ці ўвогуле там ёсць гэтае неба? Пра што мы ўвогуле думаем, марым, як прымаем якіясьці рашэнні, ці бярэм гэта ўвогуле пад увагу? Больш таго скажу, каб мы часцей гэта пад увагу бралі, ў нашым жыцці было б менш граху, напэўна, менш. Але у моманце нашага існавання мы якосьці так пра гэта забываемся. Ну так, глобальна, напэўна, дзесьці там, быць можа. А тым часам увогуле нашае жыццё, ну, ад гэтага жыцця увогуле залежыць, кожны момант гэтага жыцця важны. Это не так, як, праўда, ну, напрыканцы мы паправімся. Это вельмі такое папулярнае. Ці ходзіш да касцёла? Ну не. Ну, бо цяпер не маю часу, бо замалады, вот пайду на пенсію, вот тады буду хадзіць. З такога святарскага досведу я ўжо хіба казаў вам, яшчэ раз скажу: найчасцей не будзеш хадзіць. Найчасцей вот сам гэты момант выхаду на пенсію, ён нічога не змяняе. Як не хадзіў да гэтага, то і пасля все роўна няма часу. Як ёсць такая польская прымаўка: «Чего Яś się не научил, tego Jan не będzie umiał», правда? О, як чалавек цэлае жыццё гэта не рабіў, то і пасля гэтага таксама не будзе. І чаму я пра гэта ўвогуле кажу? Такое, здаецца, як бы такая пэўная перспектыва, а ну вот этот вот напрыканцы жыцця это будзе так вельмі важна. То, знаете, як каб куды-нибудь пайсці на работу, где крыху болей плацяць последние годы, бо каб пенсія большая была, да? Не, это не так працуе, мае даражэнькія. Нашае жыццё, кожная яго хвіліна, яна важная. Это не так, як у школе, что, ну, у канцы там две лепшыя адзнакі, каб за чвэрць лепшая выйшла. Не. Гэты канец жыцця, ён нічым не больш прыкметны, чым усё жыццё. Гэта не значыць так, што можна жыць быле як, а пасля, ну, а пасля я пагляджу туды да неба. Там, а што ж тады ўжо глядзець? Вось. Мае дарагія, таму вось гэтая перспектыва, на якую сёння Бог паказвае, перспектыва. Нашага жыцця, нашай рэчаіснасці, нашага кожнага дня. Не толькі тады, калі, ну, паводле нават нашага людскога разумення, будзе зараз гэты момант смерці набліжацца. Напэўна, ніхто з нас не ведае, праўда, калі. Ну, але як чалавеку 90 гадоў, праўда, то альбо бліжэй да 100 дзе, то ён, напэўна, ведае, што, ну, гэты момант, перспектыва смерці на крыху хіба бліжэйшая, ніж у таго, каму 10 гадоў, праўда? Хоць па-рознаму ў жыцці бывае, па-рознаму. Не толькі тады, але увогуле гэта перспектыва неба. Якое гэта мае значэнне ў маім жыцці? Увогуле гэта пытанне, зноў ж такі, оно можна ў больш глобальнае: вера. Вера, якое яно мае ў маім жыцці значэнне? Ці яно ўвогуле мае там сваё месца? Ці яно ўваходзіць у мае якіясьці планы? Ці я лічуся ўвогуле з гэтым? Таму варта ў гэты кірунак сёння паглядзець, таму што, ну, Бог паказвае, што нам туда, ребята. Нам не тут па зямлі хадзіць, нам менавіта туды. І ён хоча, каб мы паглядзелі крыху туды. Паглядзі, можа, там і дарогі не відаць, можа, зарасло ўсё, можа, пакасіць крыху трэба, праўда? Бо той сцежкі, як кажуць, як не пратоптаная, то і не бачна, праўда? Таму вось гэты момант паглядзець у кірунку неба, паглядзець на тую перспектыву, да чаго ідзём, увогуле застанавіцца, навошта нам гэта патрэбна і чаму гэтага так мала у нашай паўсядзённасці, чаму гэтыя справы зямныя, яны аж настолькі нас паглынаюць, што часам няма увогуле месца для справаў нябесных. І, мои дарагія, ну, гэта добрая кірунак, перспектыва, пан Езус туды, але мы так дзе? Тут все ж таки на зямлі, праўда, як бы там ні было, можна глядзець, марыць, і павінна быць так, але сітуацыя ў апосталаў выглядала так, што вось была тая радасць, бо Езус уваскрос, а цяпер ён адышоў, а яны засталіся на зямлі. І, ну, цяпер няма Езуса, который будзе нешта за іх рабіць, праўда. Цяпер яны ад яго імя тут на зямлі. І калі мы чытаем сённяшняе Евангелие, словы Езуса Хрыста перад унебаўшэсцем: «Дык ідзіце і навучайце ўсе народы і хрысціце іх у імя Айца і Сына і Духа Святога». І мы чуем выразнае пасланніцтва. Мы чуем выразнае заданне. Мы чуем тое, што мы павінны зрабіць. Зноў ж такі, яно вельмі часта з'яўляецца, гэта пасланне. У апошнюю нядзелю я таксама ўспамінаў пра гэта, але тут вельмі выразна: ідзіце і навучайце, ідзіце і хрысціце. Быццё хрысціянінам — гэта быць чалавекам пасланым. Яшчэ раз прыпомню пра гэтыя дапаўняльныя абрады сакраманту святога хросту, там, праўда, памазанне алеем. Гэта знак удзелу ў місіі Езуса Хрыста. Знак быцця апосталам. Мои дарагія, і таксама хацеў бы моцна пакласці націск на гэта, ну, каб якосьці гэта ў нашых так, у нашым разуменні, у нашай галаве крыху выходзіла на першы план. Быць апосталам — гэта быць адказным, это быць ініцыятарам, гэта быць тым, хто нешта робіць. Не толькі чакаць, пакуль за мяне зробяць, праўда? Не толькі чакаць, пакуль нешта адбудзецца, я паўдзельнічаю, але, ну, я што? У нас тут была тут размова не так давно. Не было ружанца, ксёндз не выйшаў. Я говорю: «Так, а вы кола ружанцовае ці не ружанцовае? Чаму вы не выйшлі?» Ну, ксёндз жа ж не выйшаў. Так а мы апосталы ці не апосталы? У нас ёсць заданне ці няма задання? Мои дарагія, больш таго, ксёндз да розных рэчаў не дойдзе. Ксёндз не дойдзе да вас да працы, у сям'ю, где ёсць чалавек, который не ходзіць да касцёла. Вы туды дойдзеце. Гэта ваше заданне. Вось. Гэта вельмі важнае заданне. Вы будете там, где ксёндз ніколі не будзе, праўда? А больш таго, як ксёндз там будзе, то я памятаю, была такая сітуацыя, ляжаў у больніцы, ну і доктар мой, который быў, ён не аб'явіў, ён да мяне: «Віталій Іванович», всё так, вось, і у палаце не ведалі. А я ляжаў у другой палаце другого доктара. Ну і всё там нормально, размаўлялі, усе гаварылі, всё добра было. Потом аднойчы я прыходжу, і цішыня. Я говорю: «Што з вами, хлопцы, сталася? Цішыня, ніхто нічого не кажа». А потым адзін смялейшы: «А ты это, ты где робіш?» Я говорю: «Ну, по пытанню бачна, што вы ўжо ведаеце». Я говорю: «І?» «Ну, бо это, — кажа, — твайго-то доктара не было, а наш-то прыйшоў, кажа: „Где тут ваш ксёндз?“ Кажу: „Які ксёндз?“ Ну, кажу, ну як, ксёндз вамі. Ой-ой-ой. А чаму ты нам не сказаў?» Я говорю: «Ну, каб я вам сказаў бы, то вы б мне ўсю цэлы тыдзень маўчалі бы вот так, як цяпер. А так, — говорю, — хоць гаварылі нешта». Вось. І гэта таксама тая справа, што, мои дарагія, пэўныя справы святару нават не дойдуць. Не дойдуць. І вось гэта пасланніцтва, быцця пасланнікам Езуса Хрыста ў гэтым свеце. Яно вельмі важнае. Мои дарагія, гэтай адказнасці, крыху адказнасці, ініцыятыўнасці, ну, мы павінны яе шукаць. Ну, не можа быць так, праўда. Я разумею, што часам з'яўляецца гэты вобраз, праўда, як мы часам чуем на рускай, паства, праўда. Ну, авечачкі такія. Ну, можа, ну, але хацелася б, каб авечачкі тоже нешта. Вось. Таму што, ну, можа, гэта не зусім добры вобраз, якраз такі, праўда, да менавіта быцця апосталам. Мы маем гэтае заданне. Мы засталіся тут на зямлі. Часам гэты хвыт душпастарскі, праўда, што мы рукі Езуса Хрыста, мы яго вусны, мы яго ногі, ну, куды мы дойдзем, там і Бог дойдзе. Увогуле, тут можна шмат матываў, праўда, абароны веры нашай, праўда. Можна гаварыць пра сведчанне нашага жыцця. Ці ўвогуле людзі, гледзячы на нашае жыццё, распазнаюць там нешта хрысціянскае, Божае. Вось. Гэта нашае заданне. Таму вось гэтыя два кірункі, праўда, неба і тут на зямлі. Памятаць, куды мы ідзём, але рэалізоўвацца тут, где мы ёсць. Бо гэта таксама дрэнна, калі мы гэтыя кірункі яшчэ папутаем, праўда, бо я таксама ў сваім жыцці меў такія моманты, прыходзіць чалавек, кажа: «Божа, ксяндза, будзем разводзіцца з жонкай, не знаю, не ведаю, што рабіць». Чаму? Ну, бо няма жонкі ў хаце, жонка ў касцеле. Жонка моліцца, жонка удзельнічае, у хаце няма. А я вам больш таго я скажу, і з мужам так часта бывае. Ну, можа, не так часта, таму што, але бывае і такое. Жонка, трое дзяцей, праўда, там на износ, а муж одни рэкалекцыі, вторые рэкалекцыі, туды, сюды, і нема мужа ў хаце. Мои дарагія, таму гэта таксама такі момант памятаць, дзе мы ёсць і што мы робім, але не забывацца таксама пра тую мэту, куды мы ўсе разам ідзём. Якіясьці такія думкі адносна сённяшняй урачыстасці узнясення Езуса Хрыста, небаўшэсця. Ну і, напэўна, гэтая надзея і чаканне спаслання Духа Святога, таму што гэта той момант, пра які Езус таксама кажа, што будзе Дух Святы, будзе той, хто умацуе вас у гэтых заданнях. Той, хто дасць вам сілу, той, хто дасць вам моц Духа. Той, хто будзе разам з вамі не толькі побач, але і ў вас, у вашых сэрцах. Яшчэ, можа, таксама узгадаць тут хацеў бы некалькі слоў пра важнасць сакраманту бежмавання. Мірапамазанне. Ведаю таксама, што не ўсе дарослыя прыняўшы, хоць збольшага спадзяюся ўсё ж такі, што бежмаваны, гэта таксама вельмі важны сакрамант. Мы яго часта вельмі недаацэньваем. Чаму? А ну таму, што вось менавіта у нас праблема з гэтай апостальствам, з гэтым пасланіцтвам, з гэтым адказнасцям, прыняцця на сябе адказнасці. У сённяшнім свеце мы вельмі часта гаворым, праўда, пра сінадальнасць касцёла. Вось. Сінадальнасць касцёла — гэта удзел таксама вернікаў у якісьці прыняцці рашэнні, быцця, але, ну, таксама для гэтага павінна быць якаясьці ініцыятыўнасць, праўда, а не толькі чаканне, што якосьці адбудзецца. Я яшчэ паўтару гэты вобраз, мае дарагія, каб такі мы прыходзім у касцёл, не ўспрымайце гэта як тэатр, праўда, где вы прыйшлі, паслухалі, вам все сказалі. Успрымайце гэта месца, где рэалізуецца вашая вера, где вы таксама паўнаправныя удзельнікі. І вельмі шмат спосабаў, далёка не будзем хадзіць, сёння паглядзіце, нас цэлы касцёл. Хто ў нас чытанне чытаў? Максім, дзякуй яму. А чаму? Чаму не хтосьці з вернікаў? Я думаю, сярод вас ёсць вельмі шмат людзей, якія прыгожа чытаюць. Ну, бачу, што ёсць тыя, хто нават прыгожа спявае, псальм маглі б заспяваць, праўда? Ну вось гэта быць, рэалізоўвацца, удзельнічаць, вось гэта тое, пра што якосьці ідзе гаворка і што варта было б у гэтым кірунку, мои дарагія, нам ёсць куды рухацца наперад. Таму няхай гэта будзе такое наша ну, задума і якосьці, перажываючы ўрачыстасць, можа, прасіць Бога таксама ў малітве, каб дазволіў нам, дазволіў адкрыць. Я разумею, што гэта якосьці там унутраны перыяд. Ну, зараз я тут устану, пайду, чытанне, а як скажуць, што не можна, а то не перажывайце. Ось. Гэта часам варта, ну, цяжка адважыцца, але варта прасіць Бога, каб ён менавіта нам гэтыя апостальскія натхненні даваў у нашым жыцці. Ось якіясьці такія думкі, няхай яны дапамогуць таксама нам адпаведным перажыванні сённяшняй урачыстасці, урачыстасці ўнебаўшэсця Езуса Хрыста. Амэн. Wyznaję naszą wierę, wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i w jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest zrodzony przed wszystkimi wiekami, Bóg z Boga, światło ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia stąpił z nieba i za sprawę Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem, ukrzyżowany również za nas pod Poncjuszem Pilatem, został umęczony i pogrzebany i zmartwychwstał dnia trzeciego, jako znajmia Pismo, i stąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który z Ojcem i Synem wspólnie odbiera uwielbienie i chwałę, który mówi przez proroków. Wierzę w jeden święty, powszechny apostolski Kościół, wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechu i oczekuję wskrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie. Amen. Просім, каб Пан Бог, Пана нашага Езуса Хрыста, Айцец славы, даў духа мудрасці нам і ўсяму Касцёлу. Молімся за ўсіх хрысціян, каб яны ведалі, у чым надзея паклікання, якім іх адарыў Езус. Цябе просім. Молімся за місіянераў, каб яны адважна ішлі, абвяшчалі Евангелле ўсялякаму стварэнню. Цябе просім. Молімся за тых, хто не верыць у жыццё вечнае, каб яны пазналі Хрыста, які сядзіць праваруч Айца. Цябе просім. Молімся за памерлых з нашых сем'яў. У гэтай святой імшы ў асаблівы спосаб за памерлага Эдуарда Янушкевіч, чацвёрты месяц па смерці, каб яны маглі праслаўляць Бога ў небе. Цябе просім. Молімся за нас саміх, каб мы ўзрасталі ў веры і пазнанні велічы моцы Бога, якую Ён выявіў нам у Езусе Хрысце. Цябе просім. Słuchaj nas, Panie. Ойча Нябесны, Ты паставіў Езуса галавою Касцёла, які з'яўляецца яго целам. Таму прымі нашыя просьбы праз Хрыста Пана нашага. Amen. Przez Twoje święte w niebo wstąpienie, Boży Synu, odpuść nam nasze zgrzeszenie. Wierzymy, iżeś w niebo wstąpił, żywoteś nam naprawił, śmierci wiecznej nas zbawił. Swoją świętą moc zjawił. Przez Twoje święte w niebo wstąpienie, Boży Synu, odpuść nam nasze zgrzeszenie. Wierzymy, iżeś w niebo wstąpił, żywoteś nam naprawił, śmierci wiecznej nas zbawił, swoją świętą moc zjawił. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego. Panie nasz Boże, pokornie składamy Ci tę ofiarę w uroczystość wniebowstąpienia Twojego Syna. Przez świętą wymianę darów udziel nam łaski, abyśmy całe życie kierowali ku niebu przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Pan z wami. I z duchem Twoim. Górę serca. Wznosimy je do Pana. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Godne to i sprawiedliwe. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze i wszędzie Tobie składali dziękczynienie, Panie Ojcze Święty, Wszechmogący, Wieczny Boże, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. On po swoim zmartwychwstaniu jawnie się ukazał wszystkim swoim uczniom i na ich oczach wzniósł się do nieba, aby dać nam udział w swoim bóstwie. Dlatego pełnią łask paschalnych radują się wszystkie ludy na całej ziemi. Również chóry aniołów i zastępy świętych śpiewają hymn ku Twojej chwale nieustannie wolając. Święty, święty, święty Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, i słusznie Cię sławi wszelkie stworzenie, bo przez Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, naszego Pana, mocą Ducha Świętego ożywiasz i uświęcasz wszystko oraz nieustannie gromadzisz lud swój, aby na całej ziemi składał Tobie ofiarę czystą. Dlatego stajemy przed Tobą zjednoczeni z całym Kościołem, uroczyście obchodzimy święty dzień, w którym nasz Pan, Twój Syn jednorodzony, wyniósł do chwały po Twojej prawicy zjednoczoną ze sobą ludzką naturę. Pokornie błagamy Cię, Boże, uświęć mocą Twojego Ducha te dary, które przynieśliśmy Tobie, aby się stały ciałem i krwią Twojego Syna, naszego Pana, Jezusa Chrystusa, który nam nakazał spełniać to misterium. On bowiem tej nocy, której był wydany, wziął chleb i dzięki Tobie składając, błogosławił, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i dzięki Tobie składając, błogosławił i podał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu. Wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale. Wspominając, Boże, zbawczą mękę Twojego Syna, jak również cudowne Jego zmartwychwstanie i w niebo wstąpienie, oraz czekając na powtórne Jego przyjście, składamy Ci wśród dziękczynnych modlów tę żywą i świętą ofiarę. Wejrzyj, prosimy, na dar Twojego Kościoła i przyjmij ofiarę, przez którą nas pojednałeś ze sobą. Spraw, abyśmy posileni ciałem i krwią Twojego Syna i napełnieni Duchem Świętym, stali się jednym ciałem i jedną duszą w Chrystusie. Niech On nas uczyni wiecznym darem dla Ciebie, abyśmy otrzymali dziedzictwo z Twoimi wybranymi, przede wszystkim z Najświętszą Dziewicą Bogorodzicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostolami i męczennikami, ze świętym Michałem Archaniołem, świętym Antoniem i wszystkimi świętymi, którzy nieustannie orędują za nami u Ciebie. Prosimy Cię, Boże, aby ta ofiara naszego pojednania z Tobą sprowadziła na cały świat pokój i zbawienie. Utwierdź świeżej miłości Twój Kościół pielgrzymujący na ziemi, więc Twojego sługę, naszego papieża Leona, naszego biskupa Włodzimierza, wszystkich biskupów świata, duchowieństwo i cały lud odkupiony. Wysłuchaj łaskawie modlitwy zgromadzonych tutaj wiernych, którzy z Twojej łaski stoją przed Tobą. Miłosierdziu swoim, o dobry Ojcze, zjednocz ze sobą wszystkie swoje dzieci rozproszone po całym świecie. Przyjmij do swojego królestwa naszych zmarłych braci i siostry oraz wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Ufamy, że razem z nimi będziemy się tam wiecznie radować Twoją chwałą. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, przez którego obdarzysz świat wszelkimi dobrami. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen. Nazywamy się dziećmi Bożymi i nimi jesteśmy, dlatego ośmielamy się mówić. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, Выбав нас, Пане, от зла wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, w dniu zmartwychwstania pozdrowiłeś uczniów słowami pokój wam. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami. I z duchem Twoim. Przekażcie sobie znak pokoju. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas pokojem. Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Nie zna śmierci Pan żywota, chociaż przeszedł przez jej wrota. Rozerwała grobu pęta, ręka święta, Alleluja. Rozerwała grobu pęta, ręka święta, Alleluja. Twój Адамie dług spłacony, okup ludzki dokończony. Wnijdziesz w niebo szczęśliwymi dziećmi Twymi, Alleluja. Wnijdziesz w niebo szczęśliwymi dziećmi Twymi, Alleluja. Próżno straże grób strzeżecie, już go tutaj nie znajdziecie. Wstał, przeniknął skalne mury, Bóg natury, Alleluja. Wstał, przeniknął skalne mury, Bóg natury, Alleluja. Teraz On na ludzkie plemię i na milon patrzy ziemię, która drogą dziś przybrana, kosztem Pana, Alleluja, która drogą dziś przybrana, kosztem Pana, Alleluja. Przez Twe święte zmartwychwstanie, z grzechów powstać daj nam, Panie. Potem z Tobą królowanie, Alleluja, Alleluja. Potem z Tobą Jutrzyjcie już łzy płaczący, żale serca wyzujcie. Wszyscy w Chrystusa wierzący, weselcie się, radujcie, bo zmartwychwstał samowładnie, jak przepowiedział dokładnie. Alleluja, alleluja, niechaj zabrzmi alleluja, bo zmartwychwstał samowładnie, jak przepowiedział dokładnie. Alleluja, alleluja, niechaj zabrzmi alleluja. Darmo kamień wagi wielkiej Żydzi na grób tłoczyli. Darmo dla pewności wszelkiej zbrojnej straży użyli. Na nic straż pieczęci skala nad grobem Pana się zdala. Alleluja, alleluja, niechaj zabrzmi alleluja. Na nic straż pieczęci skala nad grobem Pana się zdala. Alleluja, alleluja, niechaj zabrzmi alleluja. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, Ty pozwalasz Kościołowi pielgrzymującemu na ziemi kosztować Bożych darów. Wzbudź w nas pragnienie nieba, gdzie Chrystus jako pierwszy z ludzi przybywa z Tobą, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Пасля благаслаўлення, выстаўлення Найсвяцейшага Сакраманту памолімся набажэнствам маёвым, спяваючы літанію да Маці Божай. Пан з вамі. I z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. O zbawcza hostio godna czci, co lud do niebios wiedziesz bram, znój srogi nęka wiernych Ci, daj siłę pomoc, ześlij nam. Temu w Trójcy władcy ziem, niech będzie chwała w każdy czas, niech On wieczystym życiem swym w ojczyźnie rajskiej darzy nas. Amen. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Христе, услышь нас, Христе, вислухай нас, Христе. Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święta Panno nad Pannami, Matko Chrystusowa, módl się za nami. Matko Kościoła, Matko łaski Bożej, módl się za nami. Matko miłosierdzia, Matko nieskalana, módl się za nami. Matko najczystsza, Matko dziewicza, módl się za nami. Matko nienaruszona, Matko najmilsza, módl się za nami. Matko przedziwna, Matko dobrej rady, módl się za nami. Matko Stworzyciela, Matko Zbawiciela, módl się za nami. Panno roztropna, Panno czcigodna, módl się za nami. Panno wsławiona, Panno można, módl się za nami. Panno łaskawa, Panno wierna, módl się za nami. Zwierciadło sprawiedliwości, stolico mądrości, módl się za nami. Przyczyno naszej radości, przybytku Ducha Świętego, módl się za nami. Przybytku chwalebny, przybytku sławny pobożności, módl się za nami. Różo duchowna, wieżo Dawidowa, módl się za nami. Wieżo z kości słoniowej, domie złoty, módl się za nami. Brama przymierza, bramo niebieska, módl się za nami. Gwiazdo zaranna, uzdrowienie chorych, módl się za nami. Ucieczko grzesznych, pocieszycielko strapionych, módl się za nami. Pomoże niewiernych, królowo aniołów, módl się za nami. Królowo patriarchów, królowo proroków, Отцы первородный почента, модль się за нами, Królowo w niebo wzięta, Królowo Różańca Świętego, módl się za nami. Królowo rodzin, Królowo pokoju, módl się za nami. Królowo Polski, Królowo świata, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko. Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Panie nasz Boże, daj nam sługom swoim cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała i za wstawiennictwem Najświętszej Maryi zawsze Dziewicy, uwolnij nas od doczesnych utrapień i obdarz wieczną radością przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona. O Pani, o Pani, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. O Pani, o Pani, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza. Przed tak wielkim sakramentem upadajmy wszyscy wraz, nie przed Nowym Testamentem starych praw ustąpi czas, co dla zmysłów niepojęte, niech dopełni wiara w nas. Bogu Ojcu i Synowi hołd po wszystkie nieśmy dni. Niech poddaje wiek wiekowi. Módlmy się. Boże, Ty w Najświętszym Sakramencie zostawiłeś nam pamiątkę swej męki. Daj nam taką czcią otaczać święte tajemnice ciała i krwi Twojej, abyśmy nieustannie doznawali owoców Twego odkupienia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Niech będzie chwała i cześć i uwielbienie, chwała i cześć Jezusowi, chwała, niech będzie chwała, tak Jemu chwała i cześć. Niech będzie chwała i cześć i uwielbienie, chwała i cześć Jezusowi. Chwała, niech będzie chwała, tak Jemu chwała i cześć. Niech będzie chwała i cześć i uwielbienie, chwała i cześć Jezusowi. Chwała, niech będzie chwała, tak Jemu chwała i cześć. Wesel się królowo miła, bo ten, którego zrodziła, zmartwychwstał Pan nad panami, módl się do Niego za nami. Alleluja, Alleluja. Zmartwychwstał Pan nad panami, módl się do Niego za nami. Alleluja, Alleluja. Ciesz się i wesel się w niebie, proś Go za nami w potrzebie, byśmy się też tam dostali.